Пасля другога падзелу рэчы паспалітай асабліва бачна стала бездапаможнасць некалі магутнай краіны. Спробы правесці рэформы зноў аказаліся марныя. Расейская імперія упэўнена пазбаўляла нашую дзяржаву апошніх рэшткаў незалежнасці. Было зразумела, спадзявацца застаецца толькі на сябе. І краіна адказала паўстанне. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай у патрыотаў развеяліся ўсе ілюзіі, ўсе спадзяванні на Прусію, на Аўстрыю, на Францыю. Аставалася адно змагацца. І змаганне пачалося. Сілы былі розныя. Ад сялянаў да магнатаў гэтым змаганні ўдзельнічалі. Ягоным пачаткам стала 24 сакавіка 1794 года, калі ў Кракаве быў абвешчаны акт паўстання. Мэтамі барацьбы стала вызваленне краіны ад расійскіх акупантаў, поўная незалежнасць і вяртанне ўсіх земляў Рэчы Паспалітай. Пад выдуманымі прычынамі, хлуслівымі і бессэнсоўнымі, дагаджаючы на самой справе толькі сваёй ненажэрнай сквапнасці і жаданню распаўсюдзіць панаванне тыраніі на суседнія народы, царыца, утойваючы свае далейшыя намеры, прысвяціла сябе варварскай і ненажэрнай помсце. Яна топча святыя правы свабоды, казалася ў акце вызвольнага паўстання. Кіраўніком супраціву становіцца генерал Тадэуш Касцюшка, а на землях вялікага княства літоўскага палкоўнік Якуб Ясінскі. У ноч з 22 на 23 красавіка віленскія паўстанцы разбіваюць расійскі гарнізон і поўнасцю авалодваюць горадам. У гэты час паўстанне ахапіла ўжо амаль усю краіну. Трэба сказаць, што найвышэйшая рада ў вялікім княстве літоўскім, рада паўстання, аказалася больш рэвалюцыйнай і радыкальнай, чым рада каронная. Якуб Ясінскі, яго прыхільнікі абвясцілі свабоду сялянам, абяцалі зямлю сялянам. Гэта нашло водгук. Сяляне, касінеры удзельнічалі ў паўстанні, ваявалі ў шэрагах Касцюшкі. Паўстанцы выкарыстоўвалі не толькі рэгулярныя бітвы, але і партызанскую тактыку. Сёмага траўня 1794 года Тадэуш Касцюшка выдае знакаміты паланецкі універсал, што меў моц заканадаўчага акта. У ім ён абвяшчае ўсіх сялянаў асабіста вольнымі, зменшае амаль на палову памер паншчыны, аднак прыгоннае права цалкам не касуе. Ад самага пачатку барацьбы сярод кіраўніцтва паўстаннем акрэсліваюцца два лагеры. Больш памяркоўныя кансерватары і рэвалюцыйна настроеныя якабінцы, што заклікалі не толькі да свабоды, але і да грамадзянскай роўнасці. Зразумела, магнаты і заможная шляхта не хацела прымаць іх заклікі. Касцюшка ж, як галоўны кіраўнік дзеля кансалідацыі ўсіх магчымых сілаў, мусіў лавіраваць між розных пазіцый і меркаванняў магнатаў і шляхты, каталікоў і праваслаўных. Бо ўжо тады было зразумела, на дапамогу замежных дзяржаваў, у першую чаргу Францыі, разлічваць не даводзіцца, а значыць змагацца давядзецца выключна ўласнымі сіламі. Цікава гісторыя з гэтым паўстаннем і нашым горадам Гароднай. Яно пакінула след тым, што адбыўся першы спіс жыхароў горада 1794 год. Чаму? Расійскае войска адступала з-пад Гародні, наставіла на горад гарматы, запатрабавала кантрыбуцыю, вялікую суму грошай, пад пагрозай артылерыйскага абстрэлу горада. Магістрат хутка нашоў грошы, заплаціў, а потым распісаў на кожнага грамадзяніна горада, распісаў, колькі той павінны плаціць. І гэта быў першы спіс жыхароў Гародні пад пагрозай артылерыйска-расійскага абстрэлу. Невыпадкова
что амаль увесь павет вольные люди долучился до повстания Костюшки. Одразу были створены отрады, которые пошли в войско. И змагання тое спочатку идет вельми удало. Пойдем живо до Костюшки, рубать будем москалюшки. Бадьо распевалася у тагачасной повстанской песни. До червеня российское войско отступая. Однако у липени ситуация изменяется. У повстанского войска шли люди у всех станов. Шляхта, мещане, святары, селяне, кассинеры. У отделах инсургентов на землях Великого Князства спевалася песня белорусских жаўнераў. На что землю нам забрали, по что путы заковали. Докуль будем так молчать, годя нам сидеть у хати. Возьмем косы да янчарки, пойдем гордые гнуть карки. Пойдем живо до Костюшки, рубать будем москалюшки. Нехай москаль уступая, нехай белорусов знаю. Дванаццатага жніўня чатыры расійскія дывізіі вяртаюць пад свой кантроль Вільню, а заключаны мір з Турцыяй дазваляе Кацярыне II скіраваць на задушэнне паўстання войска Суворава. 17 верасня недалёка ад Кобрына пад вёскаю Крупчыцы і 19 верасня пад Берасцем Суворав цалкам разбівае корпус генерала Караля Сіраковскага. А 10 кастрычніка пад Мацяёвіцамі было разбіта і войска Тадэўша Касцюшкі. Сам генерал, цяжка паранены, трапіў у палон. З гэтага часу лёс паўстання быў прадвызначаны. Неўзабаве войска Суворава штурмам авалодае прадмесцем Варшавы Прагай і распачне сапраўдную расправу не толькі над паўстанцамі, але і над цывільным насельніцтвам. Варшава капітулюе. Рэч Паспаліта зноў терпіць паразу і застаецца зусім безабароннай перад волею расейскай імператрыцы. На жаль, сілы былі неровныя, на жаль, паўстанне панесла паразу, але мела велізарнае значэнне і ўплыў на ўсю Еўропу, чаго варты адзін лозунг – «За нашу і вашу свабоду».